Минск – столица США. Вы разумеете с Лукашенко на белорусскую мову? Что это означает? Я обещаю вам, что через 2 года Минск станет столицей Соединенных Штатов Америки. Хтосьці казаў такую версію, што калі бы Трамп не абраўся другі раз на прэзідэнта, магчыма, маглі бы быць пратэсты ў ЗША. І гэта магло бы справакаваць крытычную сітуацыю, што Трамп мог шукаць месца, дзе бы яму знаходзіцца. І нібы Лукашенко марыў, што ён прапануе Беларусь яму як месца, дзе ён можа адчуваць сябе ў бяспецы. Памятаем крымінальныя справы адносна да Трампа? Ну, ўсё гэта выдаецца нейкая байка. Да? Вось просто байка. Лукашенко кажа, усе усміхаюцца. Якая сталіца ЗША? Мінск. Але што адбываецца далей? Ён дае загад на вуліцы Камуністычнай 15, Белпол, да? Раскапаў гэтую рэзідэнцыю, мы бачым. Душ впечатление, что Да, і вось, і пачынаюць прылетаць інсайды, што менавіта гэтая рэзідэнцыя падрыхтавана пад візіт прэзідэнта Злучаных Штатаў Амерыкі, што там стандарты бяспекі, нават такія, якія патрабуюць служба бяспекі, Secret Service прэзідэнта Злучаных Штатаў Амерыкі.